У першы дзень адпраўкі на плацу Брэсцкага абласнога ваенкамата больш за 290 прызыўнікоў. Адпраўка новабранцаў на тэрміновую военную службу будзе доўжыцца до 30 лістапада. А ўсяго ў гэту прызыўную кампанію Брэсцкая вобласць папоўніць рады ўзброеных сіл 2,5 тысячамі новобранцаў. Том молодое поколение, которое сегодня прибыло к нам на областной призывной пункт, достаточно с хорошим настроением, готово к выполнению своего конституционного долга. Ребята подготовлены и физически, и морально. Я уверен, что они с достоинством и честью выполнят все, что будет требовать от них руководство вооруженных сил, здоровыми, окрепшими, вернутся в свои дома, семьи, на предприятия и будут настоящими патриотами нашей страны. Адсюль і прама да месца ўнясення службы. Там іх чакае курс маладога байца. Пасля праходжання службы ў навучальных падраздзяленнях гэтыя юнакі адправяцца ў розныя вайсковыя часці. За плячыма дастаткова сур'ёзны прафесіянальны адбор, медыцынская камісія, маральна-псіхалагічнае субяседаванне. Гэтыя маладыя людзі толькі пачынаюць асвойваць школу мужнасці. Техник-механик, пойду в танковые войска, тоже связано с техникой, буду чинить танки. В армию иду с положительными эмоциями, очень интересно пройти службу. Не буду отрицать, определенный момент жизни было, особенно после университета, не особо хотелось. Хотелось пожить для себя, что-то поискать. На это потребовалось 1,5 года, чтобы на это созреть. Буду проходить военную службу в части 35703 в Минске водителем. Как бы ожидаю от службы в большинстве положительных эмоций, найти новых друзей, закалиться морально, физически, обрести, может быть, новую профессию. Мне 20 лет полных. Иду в Печи, 22-319, часть связь. Учился в университете в Гомеле, не доучился, ушел чуть раньше. Все, попал сюда. Як падкрэсліваюць у ваенным камісарыяце, служба ва ўсіх радах войск пачэсная і ганаровая. Але ж традыцыйна папулярнасцю сярод прызыўнікоў карыстаюцца сілы спецыяльных аперацый і органы пагранічнай службы. Ужо ў наступны месяц, 14 снежня, пасля курса маладога байца, восеньскія прызыўнікі прысягнуць на вернасць радзіме. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».